Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. На Гарадзеншчыне скончыў жыццё самагубствам салдат тэрміновай службы. Пра гэта паведаміла прэсавая служба Дзяржаўнага памежнага камітэту. Ягонае цела з прыкметамі суіцыду было знойдзена 8 чэрвеня ва ўчастку памежнай заставы Вусава Гарадзенскай памежнай групы. Хлопцу быў 21 год, яго прызвалі на тэрміновую службу летась у кастрычніку. На службе характарызаваўся станоўча. Следчая аператыўная група высвятляе прычыны здарэння. У Беларусі адбыліся масавыя затрыманні школьнікаў. Камітэт дзяржаўнай бяспекі абвінавачвае іх у тэрарызме. Паводле прапагандыстаў ОНТ усяго затрымалі больш за 10 падлеткаў. Імі аказаліся школьнікі з Віцебскай і Магілёўскай вобласцяў. У прапагандысцкім сюжэце распавядаецца, што запад на іхны арышт прыйшоў, цытата, з адной з наймагутнейшых заходніх спецслужбаў. Там нібыта выявілі шэраг тэлеграм-каналаў, што вучылі рабіць выбуховыя рэчы пад наглядам, цытата, украінскіх нацысцкіх груповак. Шэраг тэлеграм-каналаў падтрымлівае ідэалогію неанацызму і ІГІЛ і распаўсюджвае методыкі вырабу выбуховых рэчываў. Падлеткі рабілі ўсё, каб жыццё сваё пакласці на алтар чужой страшнай інфармацыйнай вайны, у якой кожны з іх шасцёрка, пешка і разменная манета. Двое затрыманых, якіх паказалі прапагандысты, не дасягнулі ўзросту адказнасці. Віцебскі маладзён цяпер у СІЗА. На яго завялі крымінальную справу паводле 2 артыкулаў: незаконныя дзеянні ў дачыненні выбуховых рэчываў і рыхтаванне да тэрарыстычнага акту. Нясціплае свята. Стала вядома, у якую суму беларускім падаткаплатнікам абыдзецца Дзень незалежнасці. Толькі ў сталіцы на святкаванне з дзяржаўнага бюджэту паводле папярэдніх дадзеных выдаткуюць болей за 600 тысяч рублёў. Большая частка сумы пойдзе на выдаткі Мінсканцэрту. Яны выканаюць паслугі ў правядзенні піратэхнічнага шоу пад арыгінальнае суправаджэнне, а таксама зоймуцца матэрыяльна-тэхнічнай арганізацыяй імпрэзаў, прысвечаных Дню незалежнасці. Чыноўнікі плануюць правесці сёлетні штогадовы парад з размахам. У святочным шэсце задзейнічаюць больш за 250 адзінак тэхнікі. У тым ліку 10 расійскіх танкаў Т-34. Акрамя таго, беларусам пакажуць і аператыўна-тактычныя комплексы «Іскандэр-М», якімі Расія больш за 2 гады атакуе Украіну. Жорсткае ДТЗ ў Мінску. На вуліцы Пляханова аўтамабіль газавай службы перакуліўся пасля сутыкнення з іншым аўтам. Кіроўца Hyundai не прапусціў машыну газавай службы, што рухалася з уключанымі проблескавымі маякамі. Паводле відавочцаў, адзін з 3 пасажыраў легкавога аўтамабіля страціў прытомнасць і меў траўму галавы. Аднак усе людзі жывыя, ім аказалі медычную дапамогу. У Бабруйску адбыўся пажар на алейным заводзе. Загарэўся фільтр трубы для адкідаў. Пажарнікаў выклікаў ахоўнік прадпрыемства. Калі тыя прыбылі на месца здарэння, цэх гарэў знутры, было шмат дыму. Пажарнікі аператыўна зліквідавалі ўзгаранне. Агнём пашкоджаны абсталяванне і сцены цэху. Праца прадпрыемства не была парушаная. Пацярпелых няма, прычыны пажару высвятляюцца. На маскоўскім рынку ў Мінску вялізныя чэргі. Натоўп з 50 менчукоў сабралі танныя клубніцы. Угадайте, куда стоит эта очередь? Міністэрства працы нагадвае, сёння апошні дзень, каб адкрыць базавы рахунак у банку і атрымаць сацыяльныя выплаты паводле новых правілаў. Калі гэтага не зрабіць, можна застацца без пенсіі ці грашовай дапамогі на дзяцей. Раней грошы можна было атрымаць на пошце. Аднак з 1 ліпеня пенсіянеры і сем'і з дзецьмі, у тым ліку з інваліднасцю, змогуць забраць выплаты толькі ў банкаўскіх касах і банкаматах. Для гэтага неабходна мець банкаўскі рахунак. Яго адкрываюць бясплатна ў 8 банках краіны. У Малі загінуў 35-гадовы жыхар Ліды Александр Жаксдрын. Паводле выдання «Наша Ніва» ён быў кіроўцам УПВК «Вагнера». Цела Александра перавезлі ў Беларусь. У яго засталіся жонка і 2 непаўналетнія дачкі. Прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон выступіў са зваротам да нацыі, у якім абвясціў роспуск нацыянальнага сходу ніжняй палаты французскага парламенту. Прычына – параза ягонай партыі на выбарах у Еўрапейскі парламент. Après avoir procédé aux consultations prévues. Гэта нядобры вынік для партыяў, што абараняюць Европу, таму я не магу паводзіцца так, быццам нічога не адбылося. Правёўшы кансультацыі, прадугледжаныя артыкулам 12 нашай Канстытуцыі, я пастанавіў шляхам галасавання зноў даць вам выбар нашай парламенцкай будучыні. Таму я распускаю нацыянальны сход.
Папярэдніх дадзеных спіс партыі Макрона адраджэння, які на еўравыбарах узначаліла Валеры Ае, атрымаў усяго крыху больш за 15% галасоў. Партыя прыхільнікаў Марин Ле Пен «Нацыянальнае аб'яднанне», якую цяпер узначальвае 29-гадовы Жордан Бардэля, паводле экзіт-полу больш чым удвая апярэдзіла адраджэнне. У гэтым скліканні парламенту прыхільнікі Макрона не маюць большасці, аднак усё ж змаглі сфармаваць урад, дзякуючы падтрыманню часткі права- і левацэнтрыстаў. Цяпер у Пятай рэспубліцы будуць датэрміновыя выбары. Першы тур прызначаны ўжо на 30 чэрвеня. Апошнім прэзідэнтам Францыі, які распусціў нацыянальны сход у 1997 годзе, быў Жак Шырак. Украінская авіацыя ўпершыню нанесла удар па цэлі на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, паразіўшы камандны вузел у зоне Белгараду. Пра гэта паведаміў брытанскі тэлеканал Sky News. Гэта першы выпадак, калі украінскі самалёт ударыў па тэрыторыі Расіі. Які тып боепрыпасу выкарыстоўваўся ЗСУ, не паведамляецца. Днямі Злучаныя Штаты Амерыкі і яшчэ шэраг краінаў НАТО дазволілі Украіне выкарыстоўваць перададзеную ёй заходнюю зброю для удараў па вайсковых цэлях на тэрыторыі Расіі. Аднак дазвол ад США прадугледжвае пэўныя абмежаванні. Наносіць удары можна толькі ў памежных зонах. Расія накіравала ў Міністэрства замежных справаў Арменіі ноту пратэсту у сувязі з візітам ва ўкраінскую Бучу армянскай дэлегацыі. Прадстаўніца расійскага МЗС Марыя Захарова заявіла, што Масква лічыць гэтую падзею, цытата, недружелюбным крокам з боку афіцыйнага Еревану. На пачатку чэрвеня армянскі амбасадар ва ўкраіне Уладзімір Карапетьян і кіраўнік адной з адміністрацыю Еревану Тыгран Тер Маргарян наведалі Бучу. Яны абмеркавалі з мясцовымі ўладамі супрацу паміж супольнасцю Бучы і ереванскім адміністрацыйным раёнам Нор-Норк і выказалі падтрыманне украінскаму народу. Армянская дэлегацыя перадала украінскаму боку гуманітарную дапамогу ў выглядзе лекаў. Пажары працягваюць знішчаць пантанал, найбуйнейшае ў свеце трапічнае балота ў цэнтральнай частцы Бразіліі. Праз адсутнасць ападкаў рэгіён набліжаецца да самага небяспечнага сезону лясных пажараў, што дасягае свайго піку пад канец лета на пачатку восені. Уражальныя кадры, знятыя з дапамогай дрона, прапановую паглядзець без каментара. Другая ракетка свету Карлос Алькарас стаў пераможцам турніру серыі вялікага шлему адкрытага чэмпіянату Францыі. У фінале спаборніцтваў іспанец быў мацнейшы за нямецкага тэнісіста расійскага паходжання Александра Зверава. Абодва спартоўцы да фіналу Ролан-Гарос раней не даходзілі. Увогуле Вікторыя іспанцу дасталася нялёгка. Для выяўлення пераможцы спатрэбілася згуляць усе магчымыя 5 сетаў. На корце спартоўцы правялі 4 гадзіны 20 хвілінаў. Для іспанца, якому толькі ў траўні споўнілася 21 год, гэта ўжо трэці шлем, прычым усе на розных пакрыццях. Першы ён заваяваў 2 гады таму на гардзе ў ЗША, другі на траве на леташніх спаборніцтвах на Уімблдоне. Дзякуючы перамозе Алькарас папоўніў свой банкаўскі рахунак на $2 400 000. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.